У нас у студыі вядомы, любімы, каханы Маляваныч, Александр Жданович. Ці ты ўжо не Маляваныч? Ужо... А ось, слухай, мы запытаемся... Пачакай, ты адкажы, я у Ольгу прадстаўлю зараз. Ну, нехай будзе. Маляваныч, усё ж ты Маляваныч. Для мяне Маляваныч. І разам з мастачкою Вольгай Селіванчык, якая прыехала до нас з Рыму. Александр Жданович прыехаў з Беларусі і Грузіі у Польшчу. Так. А Вольга... Як? Гісторыя Вольгі спачатку. Адкуль Вольга прыехала? Из Минска? З Мінска Так. у Рым. Так. І зараз у Варшаве. Пока в качестве гостя. У гостиках, так. Мы ведаем, что вы познакомились у Италии на здымках проекта, які вёў Александр. І ведаем, что вас звязвае не толькі творчасць, але нешта яшчэ. Паглядзіце на гэтыя рукі, шановнае спадарства, аператары, пакажыце, калі ласка. Ну, правда, гісторыя неверагодная. Насамрэч, до 1 снежня 2026 года мы ні разу не бачыліся з Вольгай. Хоць жыццё так паказвала, што вельмі часта мы былі побач. Быў такі эпізод, калі я крышачку вучыўся у іканапіснай майстэрні, і, аказваецца, у той жа час Ольга пісала іконы прыблізна ў тым жа месцы. Оля, акрамя ўсяго іншага, яшчэ кінолаг, і яна удзельнічала у яе гераіне, сабака, удзельнічаў у фільме «Жураў», дзе я здымаўся. Але мы таксама прайшлі как бы міма. І вось прайшло шмат гадоў, і мы на праекце тэлевізійным пра беларусаў Італіі, вось акурат апошняя гераіня нашага фільма, мастачка, якая жыла на беразе мора пад Рымам, вось мне так спадабалася, што я яе запрасіў у Варшаву, і вось вельмі часта мы жывем, кажучы, паміж Рымам і Варшавай. І вось, а гісторыя гэтых птушак, можна я раскажу? Так, абавязкова, абавязкова. Адна моя сяброўка, таксама гераіня гэтага фільма, Надзея, беларуска, якая жыве ў Мілане, якая знаёма з Вольгай, але не ведала, што у нас з Оляй такі вось саюз. Яна падаравала мне вось гэтыя две цудоўныя, здаецца, мельхіёравыя, Пава і Паўлін. І далей раскажы ты, калі ласка, то я все на себе. Так, ну, Надя подарила этих птичек со словами: одна из них должна остаться у самого дорогого человека. Ах! Так. І зараз гэтыя птушкі, адна жыве ў Рыме, а другая ў Варшаве. І вось калі мы сустракаемся, альбо там, мы берем іх разам, і яны сустракаюцца. А раскажы яшчэ вось пра гэты вершик. Да, этот небольшой вершик тоже Надя подарила. Так. И на итальянском здесь написано небольшое четверостишее, которое говорит о том, что объездив весь мир в поисках счастья, мы понимаем, что оно находится у порога нашего дома. Это прилагалось к птичкам. Сапраўды, гэта так цікава сустрэцца. Dopo aver girato il mondo cercando la felicità, Complimenti. ci accorgiamo che sta alla porta di casa. Giuseppe Mazzini. Giuseppe Mazzini. Гаворыць па-італьянску. Слухайце, гэта ж... А ты, Вольга, ты ведала, да рэчы, што гэта Александр, той самы Маляваныч з тэлебачання, Колыханка, ведала, так? Мой сын вырос на колыханке. Як кажется, я выросла на ваших песнях. Вось гэтыя. Да, ну, Маляваныча я не очень люблю. А Александра Ждановича падабаецца Александр Жданович. А падзяляеш, так? У побыце ён можа ўключаць Маляваныча, а можа быць Александром Ждановичам. Ведаеш, я адчуваю нешта, што, мабыць, мы гэтага персонажа ўжо і не так часта будзем бачыць. Мабыць, толькі ў дзіцячых студыях мы будзем яго бачыць. Не губляй, Саш, калі ласачка, не губляй Маляваныча. Для дзетак пакідаем. Але мне падаецца, і я вельмі спадзяюся, што вось наш саюз Волей пашырае нашы гарызонты, як Оліны, так і мае. Оля цудоўная мастачка, і калісьці быў такі эпізод у маім жыцці, што я таксама маляваў, але это все закінуў, забыў, але дзякуючы вось Ольге я
далучыўся да такога цудоўнага праекта, як беларускія мастакі ў выгнанні. І вось акурат зусім недавно мы самі прысутнічалі на адкрыцці ў Вене выставы, дзе вось прадстаўлены гэтыя самыя мастакі ў выгнанні. І ў тым ліку, вось, аказваецца, Маляваныч яшчэ і нахабна лічыць сябе мастаком. Дзякуючы... Маляваныч, ўсё нармалёва. Якое прозвішча, якое імя? Не толькі ж да Маляваныча, не толькі ж да Александра ты прыехала. Яшчэ і на выставу. Выстава, так? У вас отбудется выстава у Варшаве, так? Не совсем так. Сегодня у нас пройдет фестиваль. Мы участвуем в фестивале с творческой лабораторией. Это наш проект с Сашей. Сегодня как раз будет первая проба. Театрально-художественная лаборатория по развитию креативного мышления для детей. А як гэта працуе? Што там будзе? Што вы там Дзе? А робіце? якой гадзіне? Да, па-першае, да, давайте проанансуем. Это цудоўная падзея, адбудзецца на вуліцы Колова 24 з 12 до 16. Там будзе неверагодная колькасць самых розных творчых актыўнасцяў для дзяцей, і мы ўсіх запрашаем. Да. У тым ліку вось і наша лабалаторія. Лабараторія. Вы будете вучыць маляваць. Рабалаторія. Вы будете Як вучыць дзеткі, маляваць. дзеткі Вось чым займацца дзеці будуць у Будем гэтай займацца. лабараторыі? Будем дурить голову детям. Дурыць галаву дзецям. То бок гэта такі сумесны праект. Вольга, да вас пытанне. Да цябе, давай на ты. Дзе мадэль-ту, як кажуць, у вас у Італіі. Беларускае мастацтва у выгнанні. Мы можем об этом паговорыць зараз? Што для цябе мастацтва увогуле і што такое беларускае мастацтва? І трэці пункт, што такое беларускае мастацтва ў выгнанні? Ці ёсць розніца? Дзе пісаць, што пісаць, якія сюжэты? Сидячи на березе Италии, Ломбардии, где-нибудь Тосканы. Ну, как для художника. Искусство для меня это часть жизни, это воздух, это в эмиграции это стало моим хлебом. И я импрессионист. Для меня... Ах ты ж, вось яно. Так, показывают. Давайте поглядим. Для вас вось гэты уплыў як Это Сезанн, impression, это ж Сезанн. Ну, гэта Вольга, але калі ты так... Ну, амаль, не Распавядзіце, калі ласка, пра тое, што Пьяцца d'Espagna, Так. Это Гарда. для меня живопись, как я уже сказала, это часть жизни и внутренней моей жизни, моего мира, моей философии. Это мой хлеб. В эмиграции... Эмиграция мне позволила, конечно, расширить горизонт. Горизонт мест. Естественно, да, это освещение. Дарэчы, вось мастакі ж кажуць, што розны свет у розных краінах, у розных гарадах, нават, ну, давайте шчырымі будзем, у Беларусі шмат цёмных такіх часоў, калі няма сонейка, а у Італіі, канешне, мы маем гэты свет. Ці змянілася ваша творчасць? А што вы пісалі ў Беларусі? Вось, акрамя, вы працавалі з іконамі, а што пісалі? Ці змяніўся напрамак? Ну, я пейзажист, в первую очередь. Пейзаж — это все для меня. И, конечно, изменился свет, и я хочу сказать, конечно, мне не хватает белорусского освещения. Як ты кажаш, шэренькі? Шеренький белорусский колорит, так. И особенно я ценю в Италии, как ни странно, это серые дни. Их очень мало. Да. Слухайте, як цікава. Да. Поехать у Італію, каб чакаць шэрыя дні. Ну, так бывае, такое жыццё нынче у зараз. Набыць дзесьці можна, вось, сидячы ў Варшаве? Серые дни? Не, замовіць ваши картины, вашу гэту прыгажосць. В ноябре у нас запланирована выставка, моя персональная выставка. В Варшаве? В Варшаве, так. Музей Вольной Беларуси. Ну, сейчас мы работаем над тем, чтобы... Анонсы будуць. Анонсы. А вы кажете «мы», а вось вы кажете «мы». Гэта вы як творчы саюз, як... Ну да, уже как-то не разделяется.
Потому что напярэдадні, это будзе ў лістападзе, да, то, што Ага. вот анансавалі персанальную выставу Ольгі, але заўсёды у мастакоў есть одна праблема, як бы, фінансы. І вось мы пакуль не ведаем, як знайсці фінансы, каб перавесці карціны з Рыма у Варшаву. Ну, гэтым працуем. Так, А, гэта гэта ж грошы, немалыя грошы. А напярэдадні ў кастрычніку будзе батлейка Маляваныча ў Рыме. І збярэцца там не так шмат беларусаў, як у Польшчы жыве, да? Але тым не менш. Соберем. Вось такое у нас переплетение Вольная нейкае. творчасць. Цікавіць, лістапад цікавіць, перш за ўсё. Я па-першае, спадзяюся, што Александр дзесьці Знойдзе. па тэлефану, я не ведаю, чакаем. Чакаем таксама з анонсамі, каб вы нам все распавялі. А Пытанне ці дня чакаць сумеснага яшчэ нейкага, я не ведаю, выставы, мабыць, ну, ўжо не Маляваныч, Александр Жданович будзе маляваць, а таксама, Ну, мабыць, вось наша лабараторія. Можа, ты крыху больш падрабязней раскажы, у чым, бо я так зразумеў, што это міма неяк пралецела. Мы так аджартаваліся, што будзем дурыць галаву дзецям. А насамрэч гэта тое, чым более займаецца, да, вось гэтая самая монотипия. Расскажи, Крышиш. Ага. Ну, я не хочу раскрывать всех секретов. Мы будем ждать сегодня гостей, деток, которые придут с нами поиграть, порисовать. И основное направление нашей деятельности – это развитие креативного мышления, нестандартного мышления. Это убрать рамки, убрать вот это «а я так не умею», «а я…» да. Сходи, Кать. Калі ласачка. Да, мы будем также развивать направление для взрослых. для дарослых, якія вельмі Межы. Разумею. Давайте, каб... Я задам пытанне дня. Якое улюбёнае беларускае слово? Давайте, каб было два слоўца. Каханне. Каханне. А вось што засталося? Пяшчота. Каханне і пяшчота. Ой, Дзякуй даражэнькі, вялікі. дзякуй. Вольга Селіванчык, Александр Жданович былі свае... Лістапад. Саша, калі ласачка. Добре.